Дарагія мае сябры, вельмі часта нам здаецца, што робячы шматлікія рэчы, мы шукаем Бога, спрабуем здабыць Яго. Але на самай справе гэта Ён нас шукае першым. Гэта Ён ужо нас чакае. Jesús, як сонейка, якое ніколі не заходзіць. Ён там, у табернакулюме касцёла, і Ён заўсёды нас чакае. Гледзячы з майго акна, я выбіраю Цябе. Ва ўсіх цяжкасцях і неразуменні я выбіраю Цябе. Я выбіраю Цябе, таму што Ты першы мяне выбраў. Божа, Ты ўзмацніў нашу веру праз дар Еўхарыстыі, што змяняе нашыя сэрцы. Учыні просім, каб мы па прыкладзе святой Марыі Дамінікі Мадзарэлла, якая з вялікай любоўю праслаўляла Езуса, укрытага ў постаці хлеба, умелі адданна служыць Богу, прысутнаму ў найсвяцейшым сакраменце алтара. Праз Христа, Пана нашага. Амин. Отче наш, который есть у небе, святися имя Твое, прийти владарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Хлеба нашего штодзённага дай нам сёння, и отпусти нам провины наши, як и мы отпускаем виноватым нашим, и не вводь нас у спокусу, але збав нас от злого. Амин. Витай, Мария, полная ласки, Пан с Тобою, благословленная Теми женщинами, и благословленный плод улоня Твоего, Иисус. Святая Мария, Матерь Божия, молися за нас грешных, теперь и в хвилину смерти нашей. Амин. Хвала Отцу и Сыну, и Духу Святому, як была спрадвеку, теперь и завсёды, и навеки вечные. Амин. Святая Мария Дамініка Мадзарэлла, Молися за нас.